мне падаравалі Байанету. Зараз гэта моя лепшая дзяўчынка. Две часткі моей лепшай дзяўчынкі. Ведаеш, што Байанета гэта... Для тых, хто не ведае, па-перша, гэта слэшер. Для тых, хто яшчэ раз не ведае слэшер, гэта вось, не ведаю, пагуляйце Devil May Cry. Гэта, мне здаецца, для тых, хто не ведае, заставальнік жанру. Для тых, хто не ведае, што такое Devil May Cry. Пазнаёмцеся абавязкова, Да. гэта добра. І гэта, ведаеш, ну, ты гуляў Devil May Cry? Конечно. Байанета — гэта Devil May Cry X5 ступень. Таму што там эпіка на 1 хвіліну больш, чым у палове Devil May Cry. Там такі... Хаця, ведаеш, што здавалось бы, у Devil May Cry столькі эпіка, што просто там іны раз ён так зашкальвае, што ты такі... Мяне гэта здзівіла. Мяне гэта і здзівіла, таму што я там дзесьці бяжыш ты такі, нічога не здараецца, і так бац, якісьці ўспамін, і ты супраць якогасьці там пяцібудовага монстра дзярэшся і такі ўжо, што рабіць? Нібыта апошніх мсцілцаў глядзіш. Так. Просто табе вось гэты поток эпіку у твар леціць, ты такі больш. Але дзіўная рэч тое, што у першай Байанеце нельга ўключыць складаны ўзровень. Чаму? Адразу нельга. Адразу ёсць толькі сярэдні. Мне Табе здаецца, трэба прайсці Байанету. навучыцца гуляць у Байанету. Так. І гэта вельмі сумна, таму што, напрыклад, на нормале ты можаш усіх адной кнопкай затыкаць просто. І ты такі, Таму табе трэба яксьці камбінацыі якіясьці выдумляць, і ты такі, Першы раз гуляеш як у туторыял. Так. Такая, мне здаецца, усе слэшеры так працуюць. У Astral Chain, гэта ты же распрацоўшчык, што распрацоўвалі Байанету, у іх там ёсць увогуле пры першым праходжанні тэма, што можна аўтабой уключыць. І ты просто на яго глядзіш. І ты такі, добра. Цудоўная гульня, 10 з 10. Так. Я памятаю, што я ехаў у цягніке з Мінска ў Вільню, і мне так задалбалася гуляць ужо ў Astral Chain, што я ўключыў гэты аўтабой, толькі каб ужо дабіць сюжэтку і паглядзець, чым яна скончыцца. Не, вось мне здзівіла ў Байанеце сюжэтам тое, што там няма такога. Па-першае, Байанета, яна стаіць на баку зла. Цемры. Ёсць цемра, ёсць свет. Свет — гэта анёлы, цемра — гэта ведьмы. Но там яна не кажется, што вось яна дрэнная ці яна добрая. Там такое, вырашы сам для сябе гэта. Але стокі багата прыдзірак да таго, што у мяне асабіста там няма музыкі, як мне здаецца, таму што кожны бой, мне здаецца, што на фоне там была адна і тая ж музыка. Зразумела, што я вырашу паглядзець гісторыю стварэння Байанеты. У іх не было багата бюджэту, і Байанета асоба так і не прадалася ў іх, першая частка. Потым іх выкупілі Nintendo. Яны такія, робім другую частку, і другая частка ад першай. Гэта розныя гульні. Там бачна, што вось, тут ёсць бюджэт. А тебе адразу 2 Байанеты падаравалі. Так. Зараз вогуле нельга набыць асобна якуюсь адну частку, калі ты хочаш гэты фізычны картридж. Так. Таму што ты набываеш другую Байанету, а адразу ідзе код, які ты ўводзіш у Nintendo Shopе, і табе адразу першую Байанету пампуе. Так. Я адразу уважаў, што там будзе 2 картриджа. Конечно. Вось. Але хто не ведаў, хто не бачыў картриджы для Nintendo Switch, гэта вось такая малюсенькая. Як флешка. Як флешка, так. Гэтыя картридеры, ці яксьці іх называлі. І для яго коробка, мне здаецца, там 15/10. Для PSP, калі памятаеш, былі UMD-дискі, там таксама тое ж самае было, там маленькі UMD-диск і здаравенная коробка для яго. І Nintendo такая экалогія. А чым? Вось вам пластыка на ўсе грошы. Цудоўна просто. І я ўважаў, што ў мяне будзе 2 картрыджа, і я заб'ю свой картрыджа-трымальнік. Але не, пакуль не. Мэта яшчэ не дасягнена. І як прикольна зараз вось зноў гуляць. Гэта нечакана. Асабіста то мне яшчэ да Байанеты падарылі джойстик. Нінтэндаўскі. Вельмі цудоўны, вельмі зручна. Мне здаецца, ён крыху падобны да джойстика ад бакса. Да, ёсць такое. Я табе распавядаў тое, што я трымаў, ось у першы раз я патрымаў джойстик Метагік, джойстик ад PS4. Ён мне паказаўся незручны, таму што для маіх рук ён маленькі.
Ну, у мяне не такія велізарныя рукі, але ну мне было вельмі незручна яго трымаць. Пакуль яны не зробяць асіметрычны джойстик, я не буду ў гэта гуляць. Вось я настолькі таксама не зразумеў я гэтага. не магу, мне просто, я калі гуляю на плойке, у мяне просто млеюць пальцы. Таму вось Xbox, Nintendo, велізарны вам дзякуй за такія асіметрычныя джойстикі. У бокса ж таксама асіметрычныя. Так. Для плойкі таксама ёсць асіметрычныя джойстикі, яны просто ад Microsoft. Яны просто неафіцыйныя і яны просто падтрымліваюць з плойкай і можна дадаць. У іх же там ёсць таксама і про-кантролеры, і мне здаецца, што гэта не такая праблема. Я просто, я не адэпт Sony, таму што мяне, як я ўжо вельмі шмат казаў, што мяне не зацікаўліваюць іх эксклюзівы і тое, што выходзіць на ПК. Да не толькі з-за таго, што они выходзяць, Майлз Маралес хутка выйдзе на ПК і штосьці з гэтага. Тое, што он выйдзе на ПК, так, мне не падабаецца то, што вось гэта экшн трэцяга твару, дзе ёсць стэлс у траве. Выглядае яно цудоўна. Выглядае яно добра. Асабіста вось апошні, які будзе выходзіць God of War Ragnarok. Так. Выглядае вельмі добра. Конечно, вельмі але добра. зразумела, што усе гульнявыя механікі, яны застануцца такія ж, як былі ў першай часткі, мне здаецца. Там дадалі шчыт, все. Мне вось просто цікава, калі яны просто уйдуць далей ад вось гэтага жанру, таму што вось мне здаецца, што Sony просто топне ў гэтым. Калі people спыніцца хаваць? Так. Вось таксама ёсць такая кропка зору. Але калі ў апошні раз PlayStation стваралі што-небудзь просто рызыковае? Killzone. Я бы не сказаў, што гэта рызыковы праект. Слухай, гэта шутер ад першага твару у Sony. Гэта быў апошні шутер, які выхадзіў эксклюзіўна для PlayStation на пачатку самого PlayStation. Я вось памятаю, у іх з эксклюзіваў такіх вельмі моцных быў Order. Памятаеш? Не суть. Просто як факт, яны выпусцілі гульню, якая праходзіцца за 4 гадзіны. Гэта, канешне, смела. Якая была вельмі там графа. Так. Я зразумеў, чым ты. Вось, і гэта быў, мне здаецца, апошні праект у Sony, які быў вось такі рызыковы. Далі толькі экшн ад трэцяга твару, толькі вось гэта. Слухай, у іх быў добры Bloodborne, напрыклад. Гэта чацвёртая плойка. Так. А, ты ввогуле пра Sony. Так. Вось зараз я не бачу сябе ніякага сэнсу набываць PS5. Я бачу сэнс набываць сабе Xbox, таму што ёсць геймпас. Я ведаю, што я нічога не прайду ў геймпасе, акрамя Dragon Age Origins і Morrowinda. Вось нават калі паглядзець на эксклюзівы плойкі, напрыклад, чацвёртай, тут большасць гульні гэта адно і што. Гэта штосьці трэцяга твару з лазаннем у траве. Калі цябе такое падабаецца, то мне здаецца, што плойка для цябе гэта найлепшы варыянт. А вось калі табе такое не падабаецца, то усё. Гэта як з эксклюзівамі Nintendo. Калі не падабаецца... Так. Цалкам Nintendo. І я адчыняю эксклюзівы бокса. Тут цуд. Prey, яксьці гэты жанр называўся? Immersive Sim. Гэта ж цуд. Мне просто падабаюцца Immersive Sim. Вось гэта такая штука, толькі ад твайго смака залежыць. Так. Я не кажу, што там кепская кансоль ці нешта яшчэ. Я ўвогуле не верую тое, што існуе кепскія кансолі ці кепскія гульні. Калі гэта было распрацована, то знойдзецца хаця б адзін чалавек, які ў гэта пагуляе, яму спадабаецца. Так. Хтосьці гуляе ў новы Saints Row. Так. Всем прывітанне, сябры, першы гікаўскі, 18 выпуск. Гэта 18 выпуск, у які ўсё яшчэ не прыйшоў блогер Рудзі. Рудзі, мы цябе чакаем. Так, хацем вам нагадаць, што ў нас ёсць вельмі цудоўны тэлеграм-канал з лепшымі навінамі ў гэтай гульне. Таксама хачу дадаць, што вы можаце дадаць адзнаку для нашага падкасту на платформах Spotify, Apple Podcast. Калі вы далучыце туды, там можна напісаць каментар, мы яго зачытаем. Вы можаце там, напрыклад, задаць пытанне ці нешта іншае. Вы можаце нас у дупу паслаць у канцы канцу. Чаму не? Таксама не забывайце за падабайкі. Пашэруйце, райце бацькам, сябрам, сабакам. Так, слухай, я паглядзеў Андор, вельмі цяжка, я не ведаю, як гэта правільна чытаць, таму што гэта быў першы серыял, які я паглядзеў цалкам з беларускімі субтытрамі, таму што я раней глядзеў серыялы з ангельскімі субтытрамі. Я вырашыў усё ж такі скарыстацца сервісам Ані Бел, яны пераклалі яго, і я паглядзеў першыя 3 серыі Андара. Гэта прыквел, калі памятаеш, быў такі фільм «Изгой 1», «Rogue One».
Так. Вось я адразу зразумеў, чаму яны выпусцілі 3 серыі. Таму што вось калі Disney што-небудзь выпускае, яна адразу выпускае 2 серыі. Я зразумеў, чаму 3, таму што першыя 2 серыі там нічога не адбываецца увогуле. Гэта такая, як гэта пішуць, ведаеш, крытыкі, што ён мае вельмі няспешны тэмп, але у ім просто нічога не адбываецца першыя 2 серыі. Неспешны і сумны гэта розныя рэчы. Слухай, глядзім, калі параўноўваць Андар з, напрыклад, Обі-Ваном Кенобі, ён лепш, чым Обі-Ван Кенобі. Калі яго параўноўваць, напрыклад, з новым кіберпанкам, там ужо зразумела, што трэба з гэтага глядзець. Ну, ты знайшоў. Ну, канешне. Слухай, што, давай так, што спадабалось, што не спадабалось. Што спадабалось? Мне вельмі спадабаўся падыход к прапісванню персанажаў у гэтым серыяле, таму што гэта першыя звёздныя войны, у якіх няма фан-сервіса. Увогуле ніякага фан-сервіса. Таму што мы памятаем, што ўсе звёздныя войны гэта вельмі неверагодны атракцыён фан-сервіса. Як фільм першаму гульцу прыгатовіцца, вось тое ж самае, што напіхаць куды толькі мажліва. Канешне. І мне вельмі спадабалось, што там, напрыклад, там есть такі незвычайны момант, калі адна з гераін з утра прачынаецца са сваім хлопцам і кажа яму, типа, завары мне кавы. Толькі не кавы, а нешта яна неяк інакш гэта назвала. І ён такі, вось, да, я адразу збіраўся, калі ты прачнешся зварыць нам кавы. І я такі, у звёздных войнаў друкаваў Тарантіна. Так. У звёздных войнаў з'явіўся чалавечы твар. Гэта, ведаеш, гэта, мне здаецца, прыклад таго, што вось, у нас ёсць сусвет зорных войн. Мы не будам рабіць усё, што там вось, там Обі-Ван, усе гэтыя гыкі. Мы зробім асобную гісторыю. Вось гэты падыход мне вельмі спадабаўся. Гэты падыход вельмі добры, які я вельмі раю стваральнікам Ведзьмара. Напрыклад. Так, я згодзен. Што яшчэ там было? Давай, вось, на гэтым добрае сканчаецца, как ты разумеў. Не, пачакай, там яшчэ ёсць мінская бібліятэка. Вось, гэты кадр праляцеў увесь твітар, таму што калі чакаеш, што ў Новай Беларусі з'явіцца добрая архітэктура, то архітэктура ў Новай Беларусі. Вось гэта ўсё. Як Цыпкала бачыць ПВТ ў будучыні? Ну вось, ён вельмі сумны. Вось, я цябе кажу, я его глядзеў, я 3 серыі глядзеў 2 дні, таму што у першы раз я заснуў, у другі раз я выключыў, таму што, ну як так можна? Потым я зразумеў, што, здаецца, аўтары просто такія, у цябе ж ёсць кнопка перамоткі. Я такі, так, можна ж пераматаваць. І я яго матаю, а там нічога не адбываецца. Я просто нічога, сюжэт ніяк не трапіцца. Я его не страчваю. Там серыя, там 40 хвілін, ты такі, оп, хвіліна. Да, і яшчэ он так дзіўна зняты, што, напрыклад, адна серыя ідзе 37 хвілін, а іншая 45. Вось, у іх няма недастатку ў хранаметражы, калі яны думаюць, што ім трэба здымаць больш ці менш, яны так і робяць. То бок, здаецца, што нейкі аўтарскі падыход у гэтым ёсць. Але, господі, які ён брудны, які ён сумны. Ты на гэта глядзіш, і ты не разумееш, навошта цябе гэта глядзець далей. Я вось паглядзеў 3 серыі, далей глядзець не буду, таму што я не бачу ніякага сэнсу. Каму параіць гэты серыял? Ну, здаецца, яго трэба параіць тым, каму спадабаўся, мабыць, Rogue One, і каму вельмі спадабаліся гэтыя персанажы, ім цікава. Я не ведаю. Ім цікава. Ну, слушай, як я казаў, калі існуе гульня, знайдзецца адзін чалавек, якому она спадабаецца, здаецца, знайдуцца і людзі, якім спадабаецца гэты серыял, таму што ён не кепскі. Ён, ведаеш, ён 6,5 з 10. Ну, то бок, вышэй сярэдняга. Не так дрэнна, але, вось сумнавата. Лепш за Тора 4. Я не ведаю, я не буду глядзець Тора. Не трэба. Дзякуй. Дзякуй за дазваленне. Я мог бы табе параіць яго, як я зрабіў з Морбіусам, але... Ну так, не трэба. Слухай, што яшчэ? Я пачаў глядзець 6-й сезон Рыка і Морці, ты як-небудзь ужо тыкаўся ў гэта? Так. Ну давай вось, крыху пра гэта. Зноў філеры? Ну так, але яны добрыя, яны цікавыя. Мне падабалася 4-я серыя, дзе пра начных істот. Так. Таму што я глядзеў яе ў 2 гадзіны ночы і такі, опа, хорар з'явіўся ў Рыкі і Морці, гэта нешта цікавае.
Ну гэта добрая серыя была, так? Але у іх спачатку першая, мне здаецца, першая ці другая серыя, яна была вось сюжэтная. Так, арыентаваная. А далей вось вам крышачку філеру, мне здаецца, далей зноў будзе сюжэт, зноў філеры, і яны так будуць чаргаваць іх. І колькі я ўвесь час кажу гэта, для Рыка і Морці, для аднаго сезона там 12 ці 10 тых серый, гэта вельмі мала. Гэта вельмі вялікі сусвет. І гэта вельмі цікава, за гэтым цікава сачыць. І ты такі, хочу яшчэ. Я вось калі глядзеў 6 сезон, і я такі, прабач, што перабіў, зараз скончыш. Просто я зразумеў, што гэта першы sci-fi вось такой сусвет, за якім мне зараз цікава сачыць. Ну, акрамя там, напрыклад, кніг прасторы, і я такі, мне цікава, што гэта за рэч, адкуль яна з'явілася. Мне б цікава было паглядзець новыя аркі старых сюжэтаў, якія ўжо былі. Вось памятаеш, яны здымалі пра галактычнае тэлебачанне. І мне вельмі спадабалася і першая, і другая серыя. Я бы трэцюю паглядзеў, і чацвёртую, і пятую. Таму я вельмі раю усім пачытаць коміксы пра Рыка і Морці, таму што вось, калі тебе не хапае гэтага, ты адчыняеш коміксы і просто вось чытаеш просто філерныя серыі, у якіх ёсць свой неверагодны сюжэт, які там расцягваецца, там арка на 10 выпускаў і так далей. Іх жа продажы вялікія вельмі. Так. Але яны скончыліся, там зараз 60 з капейкамі выпускаў, і то бок яны не сталі гэта просто расцягваць і сасаць з гэтага просто з пальцу сюжэты і так далей. 6 сезон мне пакуль падабаецца. Так. Яго добра так. У мяне такі яшчэ саўпало тое, што ён выходзіць тады, калі я вяртаюсь з працы. Я такі, 20 хвілін насалоды. Дзякуй. А я яго ў краваці гляджу на тэлефоне. Я не ўключаю яго на тэлевізор. Зручна табе на тэлефоне глядзець? Слухай, не! Потому што ў мяне зараз няма iPad. Быў бы iPad, глядзеў бы на iPad. Вось у мяне ёсць такая катэгорыя серыялаў для iPad. Я вось глядзеў «Пясочнага чалавека» на iPad. Андор я глядзеў на тэлефоне, таму што я не бачу ніякага сэнсу ўключаць для такіх праектаў тэлек. Гэта 2 хвіліны працы. Ну, конечно. Не з-за таго, што мне складана яго ўключыць, таму што ён вельмі свеціць у твар, уже 2 гадзіны ношы, і я выбіраю якое-небудзь маленькое устройство, дзе можна выставіць самую маленькую падсветку і глядзець так. Не, вось у гэтым пляне зручна. Зразумеў. Мне здаецца, Рык і Морці будзе жыць пакуль жывы аўтар. Пакуль жыве аўтар. А мабыць, яшчэ крыху і болей. Так. Тут яшчэ ў нас ёсць Edge Runner. Вельмі цудоўная, нечакана, вельмі цудоўнае анімэ па кіберпанку, якое выйшла, і мне здаецца, што гэта будзе не апошні сезон, мне здаецца, нават і другі сезон будзе не апошні, таму што Night City вельмі, ведаеш, гэта такі буфер для гісторый. Ну, гэта ж з настолкі з'явілася, ці што? Night City? Так, это ўсё з настолкі. Мне падавалася, што настолка потым з'явілася, не? Не, адразу з'явілася настолка, а потым з'явіўся кіберпанк па ёй. Адразу з'явіўся Dungeons and Dragons. Это так. Ну так вось, Night City гэта такі буфер для гісторый, дзе будуць распавядаць, мне здаецца, у кожным сезоне якуюсь асобную гісторыю розных банд. Галоўнае, каб яны не рабілі ўсё з адным і тым жа сюжэтам. Бо гэта зноў, ведаеш, хтосьці знаходзіць якісьці імплант, ён яго ўстаўляе, прыходзіць Алекс Мёрфі, ці як яго там, не памятаю, гэты... Алекс Мёрфі, гэта Робакоп. Ой, ён таксама прыходзіць. Ой, трэба Робакопа пераглядзець. Апошняга. О, не, я углядзеў, не трэба. Адам Смешер. Прыходзіць Адам Смешер, рве камусьці дупу, і ўсё, серыял скончыўся. Я спадзяюсь, такога не будзе, бо мне здаецца, гэта такі велізарная крыніца нават для якісьці цікавых гісторый, таму што свет кіберпанка я нават не думаў, што будзе так цікава, бо я, ведаеш, я такі, включу, пагляджу пару серый. Я паглядзеў яго за ноч. Увесь цалкам. Мне гэта стало так цікава. Там няма ніякіх гэтых патаемных сэнсаў дзесьці там, што вось як ведаеш, Ева, ты глядзіш меха-анімэ, а табе потым такі вера, Ісус, воскрешение. Вось, глядзі, як табе. Там такога няма, там ёсць... Каротенькі спойлер к Еве. Ой. Там ёсць проста галоўная думка аб тым, што колькі чалавек можа вытрымаць гэтых імплантаў сябе. І мне спадабалася мысля аб тым, што
Night City твою легенду робіць то, як ты паміраеш. Там з'явіўся Джонні Сільверханд? Не было, я не бачу яго. Таму што гэта асобная гісторыя. Ты ось давай... Ну ладно, ідзі адчуль. І колькі відосаў на YouTube, ой, у тиктоке адразу з'явілась, дзе знайсці куртку, дзе знайсці зброю, дзе знайсці гэта з анімэ. Такі, ох, а навошта я гляджу, мне нават няма на чым гуляць у яго. Але так цікава. Ну, мабыць, выйдзе на Switch. Ну... Там на ПК аптимизация была лайно, на Switch захотел. Мне Кіберпанк спадабаўся вельмі. Я яшчэ ў тиктоке наткнуўся. Ну, ты яго цалкам паглядзеў. Я его не глядзеў. Ты яго не глядзеў? Я до него не дайшоў. Я хацеў паглядзець адразу Андор, потым паглядзець Рык і Морці. І паколькі мы записываемся, мы з табой у нядзелю, як заўсёды записываемся. А сёння мы записываемся ў чацвер. Мне не хапіла пару дзён, каб паглядзець яго. Ну вось, тады я не буду распавядаць, але калі ты паглядзіш, ты мне... Давай без моцных спойлераў просто. Не. Ну добра, давай тады ў наступны раз я яго дагляджу. Я знайшоў другую канцоўку ў тиктоке, ўжо аматарскую такую. І вось, калі ты яго паглядзіш, ты мне аб гэтым скажы, і я табе скіну гэтую канцоўку, якая таксама магла бы быць у гэтым кіберпанку. Калі ён выйшаў, у мяне Твиттер взорваўся просто. Мне здаецца, усе соцсеткі ўзарваліся. Гэта першы выпадак, мне здаецца, пасля якога-небудзь першага сезона «Любоў к каханню та роботы», ці не ведаю гэтага, які палол зроблен. Аркейн, так. Гэта вось першы выпадак з таго моманту, калі гледачы звычайныя та крытыкі, яны у адной плоскасці разважаюць. Таму што і тым спадабаўся серыял. Ты такі, гэта добра, гэта трэба глядзець. Так што я уважаю, што я дачакаюсь агучкі Антоні Бела. Мне здаецца, што Ані Белу хутка прыйдзецца заносіць нам. Вось. Я дачакаюся агучкі Антоні Бела і пагляджу яго зноў. А тут так хоп і яго агучыць Вожык. Ой, ну... Таксама, чаму не? Ведаеш, што Вожык гэта беларускі кубік в кубе. Слухай, мне здаецца, хутчэй, што Вожык гэта беларускі Кураж Бамбей. Ось калі хто памятае, ось Кураж Бамбей і Вожык гэта вот штосьці падобнае. Я не кажу, што яны яго скапіруюць, яшчэ штосьці. Просто гэта цудоўна. Яшчэ я чакаю ад Вожыка Адам порціць всё. Ось, вот я хацеў бы паглядзець яго ў агучкі Вожыка. Так што Вожык, курва. Працуй. Мы прыходзім к нашим стандартным навінам і давай по крыху. Наш любимый iPhone. Apple. Тут навіна падляцела тое, што Apple хоча з'ехаць у В'етнам. Ну так, аналітики лічаць, што да 2025 года Apple перанесе 25% сваёй вытворчасці усіх iPhone, таксама 20% iPad, 5% Apple Watch і 65% AirPods. І будуць яны вырабляцца ў В'етнаме. Ну, у іх з'явіцца праца. Больш працы. Мне больш цікава, чым гэта абасоблена, таму што Кітай жа, ведаеш, гэта зараз такі лідар несвабоднага сусвету. Ну ось таму, мне здаецца, Apple гэта і робіць, каб зменшыць залежнасць ад кітайскага рынку, ад кітайскага гэтага, як то яго так называць, корпорацыйнага ціску со стороны Китая. Apple зніжае корпорацыйны ціск, конечно. З боку Китая. Ну так. Ну вось. Яшчэ одна корпорацыя зла. Гэта кіберпанк. Там таксама такое. Ну, акрамя Apple таксама ёсць яшчэ у нас Samsung і Google, якія таксама хочуць перанесці сваю вытворчасць усю ў Індыю. Падаецца, што з'явіцца новы Samsung ці Google Phone з колерам якога-небудзь стравы з Індыі. У мяне зараз усе гэтыя стравы з галавы вылецелі. Но ведаеш, як былі там Rose Champagne Color. Так. Вось, у тебя будет некі там Curry Color. Дзе мы апыніліся, як гэта здарылася? Так пачакай, Curry Color гэта цвет лайна, не? Ну гэта ж Samsung да Google. Ой, прабачце. Зараз Андрона Любы мяне закідаюць лайном. Добра, супакойлюсь, у мяне таксама Asus ляжыць
ім батарэю здулась так, што ў мяне корпус задні отваліўся. Заўсёды, калі размаўляем з табой пра Android-смартфоны і размаўлялі раней, я такі, навошта ён табе? Так, ты ён добры. Ён добры. Ён дасіх жывы. Ну, слухай, у мяне ёсць Huawei U8150, калі памяtaце, гэта былі адні з першых тэлефонаў, якія пачаў вазіць беларускі Волком. І ён у мяне быў, ён дасіх жывы, і ўсё з ім добра. Я памятаю, у мяне у сябра была Motorola, маленькая такая, мне здаецца, яна размерам з флешку вось USB была. Вось такі тэлефон, я такі, а як па яму размаўляць? Цуд. Так. Ну вось. Як уважаеш, ці знізяць яны кошт? Закон таго, што яны знізяць, мне здаецца, заробак сваіх працоўнікаў, таму што ў В'етнаме, мне здаецца, там не трэба такі заробак, як у Кітаі плаціць працоўнікам. Яны і Кітаі не шмат плацяць. Гэтыя карпорацыі. Ну так, таму што вырабнікі заводу Foxconn, які вырабляе вось усё гэта і збірае айфоны, там было вельмі шмат скандалаў пра тое, што ім не плацяць амаль што нічога, і яны займаюцца тым, што зліваюць проста нейкія мікрасхемы, як выглядаюць айфоны і так далей. Тут жа яшчэ якая тэма, не толькі з залежнасці ад Кітая, таму што з Foxconn вельмі шмат утечак. І вось як ты памятаеш, калі ты памятаеш, каб вось новыя айфоны з'яўляліся як GTA 5, калі вось ты памятаеш, як з'явілася GTA 5, яны просто павесілі, Rockstar павесілі плашку на сайце, што GTA 5 і інтэрнэт взорваўся, таму што не было невядома нічога. З GTA 6 так зараз не працуе, канешне. Да таго моманту, калі выходзіць новы iPhone, мы за некалькі месяцаў ужо ведаем усё. Няма ніякага сюрпрызу, няма нічога, і мне здаецца, што яны і з гэтым хацяць барацьбіцца. Я памятаю, быў час, калі выйшаў, мне падаецца, iPhone 4S, у інтэрнэце з'явіліся малюнкі, як будзе выглядаць iPhone 8. І там вось гэтыя панелі збоку, яны там сэнсорныя зробленыя цалкам, ён такі весь квадратны, такі, чакаю, хочу такі. Я памятаю, калі з'явіўся iPhone 5, і iPhone 5 быў вже крыху вышэй, чым iPhone 4, і потым усе жартавалі, што iPhone 11 будзе просто метр у дліну, але ў шырыню застаўся такі жа. Але зараз усё павярнулася да таго, што дызайн iPhone 4S. Ну так. Але ён цудоўны, ён цудоўны. Мне вельмі падабаюцца рубленыя грані, але я ўсё яшчэ хожу са сваім iPhone 4 XR. Слухай, у мяне калісьці быў iPhone 3, я карыстаўся, у меня быў iPhone 3, iPhone 3G, 3GS потым быў, і мне яны вельмі падабаліся сваім форм-фактарам, і гэта былі недрэнныя пластикавыя айфоны, і калі з'явіўся, памятаеш, у іх былі такія цветныя айфоны, iPhone 5C, вось, мне таксама гэта ідэя падабалася. І было б добра, калі бы яны просто далей распрацоўвалі гэтую ідэю і з'яўляліся такія же пластикавыя айфоны, таму што я б карыстаўся. Апошні SE, мне здаецца, такі быў. Які? SE. Не, SE не пластикавы. Але ж ён рознакаляровы быў такі? Не, ты памыляешься. Ты з 5C паблытаеш? Мажліва. Але я памятаю, што былі якісьці вось не апошнія, мне здаецца, гады 3 таму выходзілі айфоны, якія там рознакаляровыя, усе гэтыя бюджэтныя яны рабілі. Вось памятаеш, яны рабілі айподы, які iPod Touch, і яны былі ў незвычайных колерах. Вось мне такое падабалось, таму што у тебе там ёсць ярка-блакітны, напрыклад. Ці Product Red гэта. Вось Product Red, і я сам карыстаюсь айфоном Product Red, і мне ён вельмі падабаецца. Я памятаю, у меня першы ўспамін з айфоном, гэта калі мой брат набыў сабе 4S, я яго патрымаў у руках, я такі, які ён цудоўны, як ён добра выглядае, о, курва. А зараз я хожу з XR. А памятаеш, быў час, калі ён быў чорны і белы, і больш нічога. І белый было больш пантовы мець. Там што ты яго можаш мыць, табе яго трэба мыць увесь час. Я да сіх яго баюсь мачыць, я не ведаю чаму. Я ведаю, што ён пагружаецца на 1 метр у воду, але мне такі... Мой, усё добра. Я такі, а вдруг там што-небудзь здарыцца? Я ручаюсь, усё добра. Ну, тады цудоўна. Я ручаюсь, гэта мой 3-й айфон. Тут у нас яшчэ адзін хлопец з глузду з'ехаў. Эзра Міллер, ён пачаў лічыць сябе месіяй і завеў сабе гарэм. Ну, кожны б так хацеў. Не, ну за другое рэспект, так. Ну, так. Але лічыць сябе месіяй, там яшчэ быў вялікі скандал аб тым, што ён
18-летнюю дзяўчынку, якая з'яўляецца экаактывісткай, і ён яе там і на наркотики падсадзіў, і хацеў, каб яна яго там месіяй лічыла. Там такі бруд ад яго сходзіць. У яго вось, мне здаецца, у гэтым месяцы ці ў наступным мусіць быць судебная справа. Крымінальная справа па крадзяжу са ўзломам. Так, за ўзлом. І ён такі... Фу! Гэта все напісала выданне Vanity Fair, яно падзялілася вынікамі свайго расследавання, і вельмі цікава тое, што рэакцыя на гэта ўсё, я бы глядзеў каменты і все-таки, гэта ж зразумела. Ну, звар'яцеў хлопец, завёў сабе гарэм, у яго там ёсць 12 дзяўчын, якія здалі свае тэлефоны. У яго ёсць алтар, дзе вісяць фігуркі флэша і марыхуана вісіць, так. І ён выбірае тэлефон дзяўчынкі, потым з гэтай дзяўчынкай ідзе дзеліць ложак. Гэта полнае вар'яцтва, канешне. Слухай, хлопцу 29 гадоў, у яго ёсць грошы за конт Лігі справядлівасці. Вось. Там яшчэ хацелі рабіць пра яго асобны фільм, калі я не памыляюсь. Ну, яго злілі. Так. Ну, таму што з ім увогуле зараз ніхто не хоча працаваць, бо ён вельмі звар'яцелы. Што робяць з людзьмі слава? Та наркотыкі. Так, наркотыкі, так грошы. Вось табе і ўсё. Калі-небудзь мы таксама заведзем сабе гарэм. Але без наркотыкаў. У мяне ёсць увогуле спіс такіх персанажай, якія мне не падабаюцца. Гэта вось Эзра Міллер, Эдді Рэдман. Гэта хто? Гэта той, які гуляў у фантастычных пачварах. О, чаму? Галоўны герой. Я не ведаю, мне так яго міміка не падабаецца. Я думаю, ён такі ж звар'яцелы. Не. І мне яшчэ не падабаецца хлопец, які гуляў у сіквеле Чалавека-паука. Эндрю... Не ў першай трылогіі. Эндрю Гарфілд? Так, мне падаецца ён. Я не ведаю чаму, але мне так не спадабаўся гэты Чалавек-паук, мне так не падабаецца гэты актор, але ёсць добры фільм, калі я не памыляюсь, па сабражэнням совесці, калі на расійскай. Вось там добра, там мне спадабалася, але ён увесь час, у іх такія твары, нібы яны вось-вось і заплачуць, ведаеш? Такія... Ну, а Эзра Міллер, ён просто дурны. Тут нават нічога казаць не трэба. У нас ёсць гэтая нататка ў нашым цудоўным тэлеграм-канале. Я калі буду посціць гэты падкаст, я заставлю на яе спасылку. Кожны должен пра гэта прачытаць. Мне вельмі яшчэ спадабалася, што маці гэтай дзяўчынкі, яе клічуць Таката Айрон, яна такая, так, наша дачка, яна звар'яцела, яна таксама лічыць яго месіяй, яна з ім падсела на наркотыкі, і вось зараз мы не ведаем, што з ім зрабіць, таму што вось такі вось неверагодны ўплыў ён аказвае на яе, і вось так далей. Што рабіць? Суд ісці. Ну, што рабіць? Яны распавядаюць пра тое, што у яго з'явіўся духоўны настаўнік, знахар. Так, яго Джаспер Янг клічуць, і ён сабе яго знайшоў як духоўнага настаўніка пасля разводу бацькоў. Вось чым займаюцца людзі? Калі у вас ёсць грошы? Пайсці к псіхолагу. А ён зараз ходзіць к псіхолагу? Ну так, ён пайшоў, ён абраціўся за дапамогай, але мне здаецца, што я на месцы яго псіхолага сидзеў такі ёб твою мать. Мне б твоё жыццё. Было б цікавей, калі б ён думаў не тое, што ён месія, а тое, што ён сапраўдны флэш. Такі быстро бегаў. Як гэтай... Як Шелдон Купер у «Теории большого взрыва». Калі ён каву выпіў. Што к навінам нашага любімага майнінгу давай у Кітаі моцна зменшыўся попыт на відэакарты пасля пераходу Ethereum на алгарытм Proof of Stake. Proof of Stake, так. І зараз нельга майніць Ethereum увогуле няма ніякага сэнсу майніць альткоіны на відэакарты, і з-за гэтага вельмі шмат людзей пачалі іх распрадаваць на утарычкі. Ты бачыў, як яны іх адмываюць? Так, я бачу. Гэта вар'яцтва. Так, просто з шланга. Под напором, мне здаецца, там кёрхер быў. Там якіх не выбіла вогуле. Але ж з тым часам яшчэ і кошт на іх упаў. Так. Для тых, хто хоча зараз сабраць ПК, мне здаецца, самы лепшы час. Але не быў, што... Ну так.
наконец-то з'явіўся неверагодны шанец сабе набыць нармальную аўдыокарту, таму што яны, мабыць, з'явяцца ў ну ўсё, мне ўжо гэта Падкасцерская хвароба. так. Таму што, мабыць, яны наконец-таки з'явяцца ў крамах і далей будзе нешта неверагоднае. У нас упадуць кошты на кансолі. Ну, мяне пакуль ніякія кансолі не цікавяць. У мяне адна ёсць. Мне яе хапае больш, чым... Слухай, не бачу ніякага сэнса зараз набываць не ноутбук, таму што ноутбук — гэта партатыўнасць, ноутбук — гэта маё ўсё, таму што ў ім маё жыццё і далей, мабыць. Я ведаю, што існуе шмат там, напрыклад, дызайнераў, якія працуюць у Cinema 4D ці ў іншых праектах, і ім бы было добра і зручна. Я ў гэтым нічога такога неверагодна дрэннага не бачу, але калі ты зараз майніш альткоіны і ў цябе няма бескаштоўнага электрычества, тады у цябе няма ніякага сэнсу іх майніць. Так, была, мне падаецца, статья, што... Да, мы посцілі гэтую нататку. Так. Тое, што ўвогуле не вельмі цяжка акупіць усе затраты, якія ты траціш на тое, каб сабе зрабіць ферму. 30 центаў у дзень з адной відэакарткі. А відэакартка каштуе там пад $1000. Так. І гэта не самы вялікі кошт. Ну, а тут табе трэба і за электрычества плаціць, і ўкідваць у абсталяванне грошы. І ўкідваць абсталяванне ўвесь час грошы, так. Таму, мне здаецца, майнінг ён неяк зменіцца вельмі. Ну, ўжо шмат часу майнінг — гэта ўжо справа, ведаеш, больших фермаў, у якіх ёсць электрычества і ёсць памяшканне спецыялізаваныя. Так, ну ведаеш, што там некалькі гадоў таму Кітаі з'явіліся велізарныя фермы, якія займаюць, вось проста людзі здымаюць ангар, забіваюць яго гэтымі камп'ютарамі і майняць на іх, і там вельмі шмат грошай з гэтага ўсяго было. Зараз для маленькіх майнераў, якія, ведаеш, там збіраюць у сябе у комнаце, просто ў пакоях маленькі майнінгавы апарат на 3 відэакарткі, і вось гэта эра, яна скончылася. Але я да сіх бачу, нават калі ты заўважаў, то ў топа-цэнтры у Вільнюсе прадаюцца фермы. Не заўважаў. Ну вось, прадаюцца фермы маленькія на 4 відэакарткі, вось, але яны там ёсць. І гэта для мяне гэта здзівіла, таму што я ўвесь час уважаў, што ферму ты мусіш збіраць сам. Так. Ось. А тут яно такое, ну вось вам гатовы варыянт, трымайце. Але я не глядзеў кошт. Яшчэ цікава тое, што попыт на відэакарты упалі і ў крамах, таму што з пачатку лета 2022 года цана на, кошт на RTX 3080 у розных крамах Китая за 3 месяцы звалілася з 1150 евро до 725. І гэта так немаленькі такі спад. Так, спад. І у буйных інтэрнэт-крамах графічныя ускарыцелі таннеюць на фоне зніжэння попыту, але не так моцна. І вось цікава, калі гэта дайдзе да Еўропы і як гэта будзе, таму што супрацоўнікі крам лічаць, што цэны на відэакарткі дасягнулі зараз дна, але з-за складанай эканамічнай сітуацыі нават яны пры гэтай умове пакупнікоў колькасць іх будзе вельмі малой. Я нават не ведаю, з чым гэта можа быць звязана, тое, што сталі танней набываць відэакарткі, чаму? Ну, таму што эфір зараз майніцца па іншаму алгарытму і больш не трэба відэакарта. То ты уважаеш, што толькі за гэтага? І я не так гэта уважаю, але тое, што пішуць зараз журналісты, яны вось вынік тое, што толькі закон таго, што ўпала. Так. Ну, слухай, з 15 верасня 2022 года яны змянілі алгарытм, і альткоіны стала здабываць невыгадна, таму вось мы за некалькі месяцаў зараз паглядзім, што будзе увогуле з гэтым усім, таму што для распрацоўшчыкаў відэакартак такі спосаб заработка ён быў вельмі незвычайны, вельмі такі прыгожы, таму што каб мне было б як на месцы гэтага распрацоўшчыка, ты выпускаеш відэакартку, вырезаеш з яе нахер HDMI, і каб яна там толькі майнілась, ты там зніжаеш на яе кошт на $10-20. Ну, не видишь, рабілі такое. Так. Асобныя карткі для майнінгу. Ну, зараз на тарычке стане менш убітых відеокарт. Ну, спадзяемся на гэта. Так. Але колькі іх будзе? Ну, так. Але што не робіцца, тое к лепшаму. Так. Тут Netflix вырашыў каціцца ў гульню і заснаваў уласную гульнявую студыю ў Фінляндыі.
і узначаліў Марка Ластыка. Да гэтага ён працаваў у Зінга та Electronic Arts. Ты бачыў, што робіць Зінга? Канешне, гэта мабільная гульня. Ты бачыў, што робіць Electronic Arts? Гэта лайняная гульня. Вось і вынік, якія гульні будуць на Netflix. Я ж казаў, што іх мы з табой размаўлялі ўжо пра гэта. Мабільныя гульні, якія вось былі, як, напрыклад, тыя ж самыя Java гульні. Былі вельмі добрыя Java гульні з гісторыямі, з добрым сюжэтам, з добрым геймплеем. Вось будзе тое ж самае, толькі з якім-небудзь гульнявай крамай, та і ўсё, мне здаецца. Ну, але яны хочуць, каб гэтая студыя рабіла гульні сусветнага ўзроўня. Цікава, які падыход у Netflix будзе да манетызацыі гэтых гульні, ці будзе гэта нейкі... Паглядзі рэкламу. Ну, так, ці будзе гэта нейкі фрі-ту-плей, ці будзе паглядзі рэкламу, ці будзе донат пастаянны, ці гэта ўсё разам будзе. Не, слухай, гледзячы на гісторыю Electronic Arts, та гледзячы, ну, не ў том сэнсе, што цалкам студыі, а калі мы бярэм вось асобнага чалавека, які працаваў, бо мы не ведаем, над чым ён працаваў у Electronic Arts. Можа, там якая-небудзь добрая гульня была. Так як мы не ведаем, што было у Зінга. Electronic Arts добрая гульня, так, трэба вспомніць, які добрыя гульні выпускаў Electronic Arts. Я табе зараз... Не, слухай, у іх была у 2000-х вельмі добрая Need for Speed. Мабыць, ён працаваў над Underground 2. Можа, было б добра. Вось, Battlefield, а? Чаму не? Ну, там зараз у яго не вельмі добра. Apex Legends. Таксама зараз не вельмі добра. Mass Effect. Таксама зараз не вельмі добра. Чыпісь. Ну, давай далей. Crysis. Таксама ўсё не вельмі добра. Dead Space. Таксама ўсё не вельмі добра. Не, ну зараз так, але першай часткі, ну, камон. Асабліва з апошняй часткі. Plant vs. Zombie. Хаця вось на конт Plant vs. Zombies, ён же гэта адна з тых франшыз, якая зараз сябе адчувае добра. Таму што ў яго ёсць там... Ён яшчэ працуе? Так. О, курва. У яго яшчэ і гуляюць. О, курва. Так. Таму я не ведаю, што Netflix, аб чым яны думаюць, аб чым яны разважаюць, і што ў іх планах далей. Яны паглядзелі такія, ну вось, ёсць чалавек, ён шукае працу, ён працаваў у якойсьці Зінга, мы не ведаем, што гэта. Это была Electronic Arts, гэта мы ведаем. Мне здаецца, што гэта тая ж гісторыя, якая зараз у Амазона з серыяламі. Яны такі, мы хацім ствараць серыялы, трымайце уладара пярсцёнкаў. Таму што калі зараз паглядзіш на уладара пярсцёнкаў, вось людзі ж яны з чым галасуюць? Правільна, торрентам. І уладар пярсцёнкаў вельмі жорстка праігрывае Дому Цмока, якой скачваюць у 2 разы лепш з торрентаў, які у 2 разы лепш перакладаюць і хутчэй перакладаюць. Таму што ты глядзеў новыя серыі уладара пярсцёнкаў? Я не. Ну вось. Таму цікава, канешне, будзе паглядзець, што будзе рабіць Netflix са сваімі гульнямі, але калі яны... Я зразумеў, калі гэта будуць мабільныя гульні на... Ведаш, для аплікацыі. Ну так, у цябе там ёсць на мабільнікі Netflix, ты запускаеш там гульню праз яго і гуляеш по нейкі там... Яны зробяць гульнявыя рэкламы. Ну так, я пра гэта ўжо казаў, яны могуць зрабіць playable ads, і у гэтым я бачу сэнс у user acquisition, калі яны наймуць вельмі шмат моушн дызайнераў і просто будуць тэсціраваць па 300 крэатываў у суткі. А так? Ну слухай, зараз яны выпусцяць якую-небудзь RPG па свету дзіўных спраў. Ну, і мы ўсе такія, ого! Калі так, я заб'ю зяпу і пайду яе гуляць. Слухай, тут новая частка Дэдпула выйдзе 6 верасня 2024 года, а яшчэ там з'явіцца Хью Джэкман, які згадзіўся на тое, каб згуляць маленькую ролю Расамахі. Мне весь час падабаецца, як Райан Рэйнальдс робіць, ну, зразумела, што не ён робіць, але падыход да ўсіх рэклам, усіх гэтых мемісных якісьці ролікаў. Ты памятаеш рэкламу, калі ён та Хью Джэкман рэкламавалі напой 1:1. Так. Вось, гэта было цудоўна. Я паглядзеў, я такі, так, гэта цуд. І зараз ён прапанаваў у Твіттары, як мне падаецца, Хью Джэкману згуляць у 3-й часткі Дэдпула Расамаху, павярнуцца да ролі Расамахі, ён такі, чаму не? Але мне здаецца, ён так же там згуляе, як ён рэкламаваў гэта ўсё. Таму...
Ну, а ты не памятаеш, каб гэта ввогуле не было не тое, што як ён згуляў у той рэкламе, а як з'явіліся X-мены ў другой часткі Дэдпула? Ніяк. Яны там з'явіліся. Не ўсе X-мены, там з'явілася школа Ксав'ера, а самі X-мены былі дзесьці там. Яны былі 2 секунды, як мне падаецца. Так. Ён адчыніў дзвер, там стаяць усе X-мены, яны глядзяць на яго, і яны такія: ой, не туды. А зачынілі дзвер. Ты ж памятаеш, як з'явіўся ўвогуле Дэдпул у сусвеце X-менаў першы раз? Яму он там з'явіўся з зашытым ртом, і таксама же Райан Рэйнольдс гуляў гэтага Дэдпула. І мне вельмі цікава, таму што там же Расамаха з ім драўся, і он такі: "О, апошні раз, калі я цябе бачу, у цябе быў зашыты рот". Так. Ты ж бачыў гэтую сцэну пасля першай часткі, мне здаецца, Дэдпула? Сцэна пасля тытраў, дзе... Я бачыў, але я не памятаю ўжо. Гэта так шмат часу прайшло. Дзе Дэдпул, які вось, якога мы ведаем зараз, Дэдпула, вяртаецца ў часе... А, гэта было ў другой часткі. В другой часткі, так. Ён вяртаецца ў часе ў той фільм Расамахі, убівае таго Дэдпула і такі: "Прабач, гэта памылка, да відзення". Слухай, а вось тыя ж Людзі Ікс, яны былі вельмі не кепскія, таму што як я іх пераглядываў. Апошнія, якія былі Апакаліпсіс, мне падаецца, называлася. Гэта цалкам, і можа мне хтось закідае лайном, але гэта лайно. Матывацыя галоўнага зладзея, ввогуле галоўны зладзей. Ён, ну, па коміксам я яго памятаю, як... Я не ўпэўнены, што я глядзеў самую апошнюю частку, таму што я памятаю, што я глядзеў ту частку, ну, там такі смурфік быў галоўны зладзей. Хью Джэкман, ён звярнуўся... А, гэта первый клас, мне здаецца, Людзі Ікс былі, дзе ён павярнуўся ў часе. Ну, нічого ты сабе успомніў. Ну так, таму што... Там, дзе павярнуўся ў часе, гэта ўсё было ў азіяцкім сеттингу? Не. Гэта Расамах, з Расамахай блытаеш. А там ён павярнуўся ў часе, і ён пазнаёміўся з маладым Ксав'ерам, калі ён яшчэ мог хадзіць. Ну, вось, гэта крыху не то. Мне падабаецца сусвет Людзей Ікс. Мне вельмі падабаецца і серыял 95-го года, і мне вельмі... Или 96-го, я уже не памятаю, якой ён. І мне вельмі падабаецца фільмы 2000-х, якія былі. І зараз было б цікава паглядзець, як там з'явіцца Хью Джэкман, таму што Хью Джэкман, ён жа не... Ён такі, ён жа незвычайна Расамаха, і яму вельмі падыходзіць гэта роля. Так. Асабіста, калі ты памятаеш Логана, гэта вельмі добры фільм, вельмі цудоўны. Я яго, калі глядзеў, я глядзеў іншага Логана, мне здаецца. Так. Таму што мне Логан не спадабаўся. А мне так спадабаўся, слухай. Ну, я толькі самую першую частку Логана глядзеў, далей не глядзеў. Яшчэ памятаеш, якая была зліта, без графікі, без усяго? Не, я такога не глядзеў. А, ты такога не глядзеў. Яго злілі ў інтэрнэт, у яго не было графікі, і там былі такія вельмі кепскія 3D-мадэлі. Чакай, ты пра Логана, які ў 2017 годзе выходзіў? Не. А, не, так таго Логана я глядзеў. Таго Логана я толькі ў такой версіі глядзеў. А, ну вось. Я іншых Логанаў не глядзеў. Там, дзе не было нават намалявана. Я вельмі табе раю паглядзі Логана 2017 года. Так? Так, гэта... Там, дзе ён смерты стаў. Так. Калі я не памыляюсь, то гэта знята па матывам коміксу «Старык Логан». Так. Вось. Так, это я ведаю. Старыка Логана я не смог прачытаць, таму што я яго спампаваў калісьці. Я яго спампаваў калісьці, але мне не падабаецца супергероіка. Ну, не магу я чытаць. Я чытаю вельмі шмат коміксаў, чытаю вельмі шмат альтэрнатывы, яна мне падабаецца. Я чытаю коміксы там розных, як это называецца, Господі Ісусе, Сага. Вось, і мне вельмі падабаецца Сага, і я не ведаю, чаму мне не падабаецца такая просто вось іншая супергероіка, таму што я спрабаваў вельмі шмат супергероікі, марвелаўскія, DC-шныя супергероікі. Лепшая супергеройка, якую я для сябе знайшоў, гэта быў The Boys. Ну так, але вось The Boys... Гэта вось альтэрнатыўная супергеройка. Так, гэта ўсё ж такі альтэрнатыва. Так, дзе ты не разумееш, хто з іх злы, а хто з іх добры. Так. Нават калі вось табе добры герой, ён не. Калі б сабе зараз коміксы адчувалі вельмі добра, тады б яны не прадавались горш, чым манга.
Таму што зараз манга яна ва ўсіх топах, усе крамы, якія таскалі толькі коміксы, уже зараз таскаюць і мангу, і зараз манга займае вельмі шмат полак, а коміксы займаюць менш уже пол. Гэта я кажу потому што вось я там у менскіх крамах коміксаў я закупаўся, і яшчэ да таго моменту, як сабе набыў айпад і пачаў чытаць коміксы не ў бумажным варыянце. І я магу сказаць, што з усіх коміксаў, якія а ў мяне іх было вельмі шмат, я распрадаў амаль што ўсё, акрамя Трансметраполітен, які мне вельмі падабаецца. Які я ў цябе такі не ўзяў. Ну так, не прадаў, там у мяне ёсць, ну з манкі у меня там застаўся Ghost in the Shell і такія іншыя тайтлы. Мне з коміксаў з альтэрнатывы асталася ігры The Last Man, Why The Last Man, які. І ўсё, больш нічога. Не, у меня, я памятаю, быў перыяд, калі, мне здаецца, я паўгады чытаў толькі вось коміксы. Чытаў Спайдермена, чытаў Людзей Ікс, чытаў Логана. Мне здаецца, у кожнага мужика быў такі перыяд. Ну так. Дзесь паміж 12 і 13 гадамі. Так. Але ў нашых рэаліях дзесьці паміж 22 і 23. Так. Трэба проста асалоду ад коміксаў. Гэта вельмі цікава, калі ты пачынаеш просто атрымліваць асалоду ад таго, што ты чытаеш коміксы. Таго, што ты ўвогуле штосьці чытаеш. Ну, для мяне просто гэта было незвычайна, таму што я вельмі шмат чытаў кніг, а потым, калі пераключыўся на коміксы, такі, так, можна было? То есть сюжэт і так падаецца? І гэта цікава. Вось, давай, к Дэдпулу звернемся. Чакаю, пагляджу, здаецца, будзе добра. Ну, зноў гэтыя жарты, жопа. Вось, глядзі, моя жопа з дзюркай. Вось, такое. Але я не кепскі. Гэта можна паглядзець, гэта вось цудоўны... Фільм на адзін раз. Так. Я памятаю дзіўны момант, калі мы глядзелі... Я пайшоў у кіно на Мсцюноў «Вайна бесканечнасці», мне падаецца. Ну вось, і там у сцэне пасля цітраў Нік Ф'юры раняе свой пейджер, і на ём з'яўляецца лагатып Супервумен, Міс Марвел. Вось. І я такі гляжу, а там после Мсцюноў мусіць выйсці Дэдпул другі. І сядзяць хлопцы пазадзі мяне і такія, а што гэта за лагатып? Хто? Я такі, ну, гэта Міс Марвел, зразумела. Яны сядзяць такія, ага, наступны ж выходзіць Дэдпул другі, гэта Дэдпул. Слухай, як бы было добра, калі б Дэдпул з'явіўся ў «Войнах бясконцасці». Гэта было б дзіўна. Яго ж нельга забіць, Танос бы яго просто, ну ён бы яго просто, ведаеш, пальцамі затыкаў. Вось вельмі дзіўная рэч, таму што я зараз зразумеў тое, што Марвел вогуле не сочыць за сваім сусветам. Я паглядзеў 4-га Тора. Гэта, вось, ведаеш, гэта фільм, які... Ён падобны да лайна без смаку. Ты ведаеш, што гэта лайно, табе ад гэтага вельмі дрэнна, але я навогуле не мае ніякага смаку. Гэта фільм проста, ён нават не на адзін раз, яго цяжка глядзець. Суть у тым, што калі хтосьці не глядзеў, да нават не глядзіце, гэта вам не трэба. Давай спойлеры просто. Галоўны зладзей, ён хоча, яго мэта дабрацца да цэнтру сусвета, і там ёсць якоесьці божество, якое сядзіць і можа выканаць адно тваё жаданне. Эзра Міллер. Так. Сядзіць там. І я такі, ага, а чаму Танос гэта не зрабіў? Ну, што яму перашкаджала гэта зрабіць? Навошта яму гэтая вся цягамотіна з гэтай перчаткай, з гэтымі каменнямі? Навошта? Просто прыйдзі такі, хочу, каб знік. Всё, ніякіх праблем. Такі, ну, фільм вогуле, такое лайно, там ні ў кога няма ніякай матывацыі, ні... Торы, ён паказаны як якоесьці, вось просто там... насувана шмат якісьці сюжэтных ліній, але жодная з іх не раскрыта. Жодная. Наш любімы Вядзьмар, 3-й сезон якога афіцыйна выйдзе летам 2023 года. Я пасля другога сезона не ведаю, трэба ли гэта чакаць. Таму што яны зноў пакажуць крыху сюжэту і потым зноў нацуюць нам філераў. Я яго гляджу, ведаеш, я калі яго ўключаю, я з закрытымі вачамі, каб не бачыць назву, такі, гэта асобны серыял, гэта не Ведзьмар. Гэта штосьці другое. Ён не мае дачынення. Так, гэта іншы... Гэта адзін сусвет. Просто, ну вось, цёзка Геральта, ну, нічога гэта. Генрі Кавіл, ну, цудоўна, ён такі велізарны, ўсё. Усе памятаем Ведзьмара
з кніг, які быў ніякі, бедны, віламі забілі. Ой, я чакаю, бо мне цікава. Мне цікава паглядзець, што яны зробяць, таму што мне спадабаўся першы сезон, але браня нільфгарцаў гэта нейкая машонка. Другі сезон мне спадабаўся менш, але таксама былі моманты, калі добра. Графоніста. Па сюжэту ввогуле нічога казаць не буду, бо гэта такое лайно, што ну яго ў сраку. Калі Цыры Весемір забівае, ты глядзіш такі, што? Як? Навошта? Ці калі людзі Ламберта так зліць, гэта ввогуле навошта? А як же Ламберт, хер маржовый? Ламберт, трук. Мне пакуль што Ведзьмара хватае на Nintendo. Так што мне здаецца, да 2023 года можа ўсе пытальнікі якраз на скейлігі зачыню і пачну глядзець серыял. Я пачаў чытаць комікс пра Ведзьмара, які вось вон зараз пачаў выхадзіць, і ён такі кепскі, ён такі нецікавы, ён так дрэнна намаляваны. Гэта асобнае? Да, так, вось у меня тое ж самае. Гэта асобнае, гэта не мае дачынення да Ведзьмара. Ні да кніг, ні да гульні. Ось дзіўна, што кніга та гульня атрымала стокі рэспекту, і яны не змаглі паўтарыць гэты ж феномен з серыялам, які мог бы быць... Але іх кансультировал Сапковскі. Ну, слухай, Сапковскі, ён стары, дурны дзядзька, якому занеслі грошы, ён такі, вельмі цудоўны серыял, вельмі падабаецца, ўсё па кнігам зроблена. Такі, ты іх ввогуле чытаў. Зразумела, што ты іх друкаваў, але ты іх чытаў. Прабачце, гэта асабісты боль. Цікава, канешне. Мне здаецца, што калі ты зараз хочаш атрымаць крыху Ведзьмара, вось, пра Ведзьмара і пра Сапковскага. Ты чытаў «Сезон гроз»? Не. Выйшла новая кніга. Ну як, она ўжо шмат часу не як новая, але ну вось апошняя кніга пра Геральта, якая распавядае не... Ну гэта типа як прыквел ка ўсяму Ведзьмару. Ён не такі добры, як іншыя кнігі. Не такі добры? Так, таму што пан Сапковскі, ведаеш, ён дзесьці страціў сваю хватку. Таму што мне здаецца, што вось гэта было напісана і надрукавана толькі для таго, каб проста атрымаць яшчэ крыху больш бабла. Пан, яку буколу скажу, пан. Ну, слухай, дзядзька ўжо ў узросце. Ну так. Шчыра кажучы, я не кажу, што ён якісьці там дрэнны ці яшчэ штосьці. Яму велізарны рэспект за то, што ён зрабіў увогуле такую франшызу, як Ведзьмар. Таму што, ну, мне здаецца, яна паўплывала на смак кожнага, хто яго прачытаў. Так. Вось, і рэспект яму за гэта велізарны. Але гэтыя ось выказы яго пра тое, што другі сезон Ведзьмара гэта вельмі цудоўны серыял, я такі, ну... Не, калі не глядзець гэта з дачыненнем да самого Ведзьмара, не заплюшчыць вочы на тое, што гэта філеры, што яны не маюць дачынення да сюжэта, што весь сезон пусты, таму што калі ты яго выразаеш, не мае ніякага ўплыву на самого Ведзьмара. Зрабіце, вось вам цудоўны прыклад кіберпанк. Зрабіце тое ж самае. Адзін сусвет, но асобная гісторыя, ніяк у яе няма сувязі з гульнёй. Гэта цудоўна, гэта атрымалася цудоўная гісторыя. Ці як той же самы, як мы гаварылі раней, Андор. Зрабіце асобную гісторыю у гэтым сеттингу, будзе вельмі добра. Не, вось вам Геральт, 150 кілаграм мяса. Мне здаецца, ён сваім тэстастэронам мяне зараджае праз экран. Ён пакушаецца на маю гомасексуальнасць. Ён прабуджае твою гомасексуальнасць. Ну ці так. Слухай, тут Blizzard апублікавала рэлізны трэйлер Overwatch 2, а таксама нагадала аб умоўна дармовай форме распаўсюджання гульні. Зусім хутка серверы арыгінальнай часткі будуць адключаны. Зараз бы дадаткі да гульні выдаваць як асобную гульню. Ну так. Дарэчы, пра Майлза Маралеса. Ну слухай, тое ж самае я магу сказаць, кінуць каменне у бок Nintendo з Splatoon 3. Так, я згодзін. Тое ж самае. Гэта тое ж самы Splatoon 2, толькі крыху, вось вам крыху новых мап, трымайце. Вось вам новая гульня за 70 евро. Трымайцеся. Так. Я не так шмат гуляў у Overwatch, я Overwatch гуляў у яго на Nintendo Switch. Усе, хто гуляў у Overwatch на кансолях, яны ведаюць, што гэта незвычайны экспірыенс, і
кажучы незвычайны, я кажу, што незвычайны як лайно. Таму што атрымаць асалоду ад гэтага вельмі складана. Так, я табе казаў, што гэта немагчыма. Гэта было весела і цікава, калі вы з сябрамі гэта робіце, вы зарываецеся, просто падыхаеце. Так. Гэта было, вось у гэтым пляне гэта было прыкольна. Ну, гэта ведаеш, гэта як у Майнкрафт гуляць з сябрам. Так. Колькі пяшчэр мы знайшлі. Дарэчы, хто слухачоў, я там набыў сябе Майнкрафт, і калі нехта хоча... сабе Майнкрафт? Я набыў сабе Майнкрафт. Калі нехта хоча, можам разам пагуляць. Вяртаючись да Overwatch другога, з'явілася інфармацыя, што там будуць записываць размовы гульцоў. Казалось бы, навошта? Китайское правительство такое зараз: шпіёны! Китайское правительство такое: а что, так можно было? Так у адкрытую? А гэта ўсё зроблена для таго, каб выяўляць таксічнасць гульцоў. Мне цікава, а ці будзе ён распазнаваць таксічнасць на другіх мовах? Напрыклад, на расійскай. Ну так, па-першае. Хаця мне здаецца, што расійскую дадуць. Але можна размаўляць і на беларускай мове. Кідаць туркі на каўнер усей цімі, і ты такі: ха-ха. Чаму бы і не? Слухай, нічога не чакаю ад Overwatch 2. Увогуле нічога. Пампаваць... Што можна чакаць ад шутера? Ну так, вось мне цікава, другая частка Overwatch ці з'явіцца на Switch, таму што, першая частка з'явілася, і калі што яна з'явіцца як дадатак ці як што. Што будзе зараз з маёй часткай Overwatch, за якую я заплаціў 50 евро? Што будзе далей? Так, цікавыя пытанні. Яны адключаць сервера зараз. І што? Што мне з ёй зрабіць? Верніце мне грошы. Вось, слухай, цікавыя пытанні, так. Бо я якраз хацеў табе сказаць, што калі яны адключаць серверы, то мне здаецца, яны яе дададуць і на Nintendo Switch. Таму што ў іх ёсць ужо база падрыхтаваная таго, як гэта перенесці ўсё. Мне здаецца, там не шмат часу ў іх гэта займе. А яшчэ Overwatch вельмі шмат часу была на скидках, на знижках у eShop, і вельмі шмат людзей яе набылі. Таму, вось просто цікава, што вы будзеце рабіць за гэтым? Ці з'явіцца Overwatch 2, якая будзе просто условна дармовай, і я магу спампаваць яе з eShop? Ці будзе нейкі дадатак, які я спампую, мне она просто аднавіцца да Overwatch 2? Потым з'явіцца на яком-небудзь Алыксе, на куфары, ці яшчэ дзе-небудзь на аўтарычке, ведаеш, свічы з іконкай першага Overwatch, якія будуць прадаваць як эксклюзіў. Ось. Ой, была папулярнасць у гэтым усім. Ну, слухай, а як прадавалі, я не памятаю, якаясьці мабільная гульня была, яе выпілі з усіх крам мабільных, і потым сталі прадаваць тэлефоны, на якіх яна спампована. Epic Games яе выпускала. Як называлася гульня? Што ж рабілі Epic Games? Fortnite? Так. Так да сіх яе няма на гэтых, на айфонах? Інструк з ёй, яна і не трэба. Добра, у яе вельмі вялікая база. Колькі раз пытаўся гуляць у Fortnite, ніколі нічога не атрымлівалася. Вот увогуле Battle Royale гэта не мой жанр, і я просто яго не разумею. Слухай, з Battle Royale я доўгі час са сваім сябрам гуляў на мабільне, гуляў у Call of Duty Mobile. Не, увогуле не моя тэма. Вельмі было добра, вельмі цудоўна. То калі у вас ёсць вольны час, калі вы працуеце ў Амі Мебель, і у вас ёсць вольны час, то спампуйце і гуляйце з сябрам. Хочаш паспрабаваць цікавы Battle Royale на Nintendo Switch, ёсць условна дармовая гульня, яна называецца Super Animal Royale. Пра жывёл, так. Так, 2D-шны, і ён вельмі цікавы, і ён такі просто весёлы. Мабыць, каму-небудзь спадабаецца гэта, тое, што я параю. Вялікі дзякуй, што паслухалі нас, што былі з намі гэтую гадзіну, ці не ведаем колькі. Не забывайце далучацца да нас у нашым цудоўным тэлеграм-канале «Першы гікаўскі», спасылка на які ёсць у апісанні пад гэтым выпускам. Таксама не забывайце ставіць свае падабайкі, далучацца да нас на Яндекс, на Spotify, увезде, дзе вам зручна. Райце, падпісвайцесь, далучайцесь. Таксама у нас ёсць, у Лёшы, то ў мяне ёсць Twitter. Далучайцесь да нас таксама. Я калі-небудзь зраблю другую частку пра сваіх 5 катоў.
райце сябрам, друзьям, бацькам, катам. Да пабачэння.